Мускат Блау. По 2 гронки на побег покинул. Спея, чим форма подобається, своїм смаком, і ягодки, які пошкоджені, вони не гниють, а сохнуть і відпадають самі. Ну, а гэта бомба гэтага сезону. Кішміш Юпітер. Што сказаць? Ось бачыце, якія моцныя гронкі у хвалёнага Юпітера ў гэтым годзе. Гэта ўсё Юпітер вось такі вось. Самі бачыце, нагрузка ніякая. Лоза дзе-нідзе спее. Ось бачыце, што робіцца в гэтым годзе з Юпітером. В тым годзе трошки лепей была карціна, а вось в гэтым годзе ён не вельмі. О, ну прыгажосць, ну што скажаш. Ось. Гэта ўсё Юпітер гэтага году. А гэта вось гурман. Не ведаю, які ў мяне гурман, іх там шмат ёсць, як я чытаў. Ну, калі я набываў саджанец, то быў проста гурман. Вельмі смачная ягода. Вельмі смачны вінаград. Але, мабыць, на гэты складаны год я яму даў за моцную нагрузку. Таму спее ён, так бы мовіць, не вельмі. Ось. Бачыце? Ось гэта гурман. Ось это все гурман. А гэта Чарлі. Ну, Чарлі кожны год прыгажун. Сама пакідаю по 2 гронкі на побег. Справляецца. І ў гэтым годзе думаю, што ўсё яго будзе добра. Гэта Чарлі. А гэта зноў куст Аркадіі. Ось такая нагрузка. Таксама пакінуў по 2 гронкі.